Боже, Божечка, я не могу, я не могу маленьких дзяцей выкидывать у памыйнае вядро. Я сёння зрабіла 5 аперацый. Хто гэта выдумаў рэкамендаваць аборт? Трэці анёл пратрубіў, і ўпала з неба вялікая зорка, якая гарэла падобна свяцільніку, і пала на трэцюю частку рэк і на крыніцы вод. Імя той зорцы — Палын.